ЗША выключылі з санкцыйнага спісу будаўнічую кампанію Dana Holdings Limited і сербскага бізнесоўца Небайшу Карыча, аднаго з акцыянераў групы Dana. Гэта вынікае з афіцыйнага прэс-рэлізу Міністэрства фінансаў ЗША. Пад амерыканскія і еўрапейскія захады Dana Holdings разам з датчыннымі кампаніямі і акцыянерам Небайшым Карычам трапілі 9 жніўня 2021 года. Прычыною эканамічных абмежаванняў называлася цесная супраца з рэжымам Лукашэнкі ў будаўнічай галіне. Подразделение белорусской компании Dana Holdings, компания Dana Astra, ёсць адным з найбуйнейшых забудоўнікаў у Менску. Бадай самыя вядомыя аб'екты, што рэалізуе фірма: жылыя комплексы Менск-Свет, Маяк Менск, Вівальдзі і парк Чалюскінцаў. Наши коллеги з беларускага расследавальніцкага цэнтру выпусцілі некалькі гучных расследаванняў, у якіх выкрылі, як кампанія атрымлівала зямлю пад забудовы, карысталася бюджэтнымі сродкамі і беспасярэдне звязаная з сям'ёй Лукашэнкі. Невялікі ўрывак вашай увазе. Асноўная функцыя сербскіх інвестараў, якая кідаецца ў вочы з даступнай інфармацыі, выглядае ў тым, каб высмоктваць грошы з будаўнічага рынку. Як з бюджэту праз невыплату падаткаў і кампенсацыі за права забудовы, так і са звычайных беларусаў праз завышэнне коштаў, дзякуючы манапольнай уласнасці на найлепшыя кавалкі сталічнай зямлі. Пры гэтым кампанія Dana Holdings і яе акцыянер Небайш Карыч неаднойчы спрабавалі аспрэчыць санкцыі, прынамсі еўрапейскія. Маўляў, эканамічны поспех кампаній звязаны не з рэжымам Лукашэнкі, а стаў вынікам удалых бізнес-крокаў на будаўнічым рынку Беларусі. Аднак еўрапейскі суд адхіліў такія абгрунтаванні. Сёлета пазоў кампаніі не задаволіў і высокі суд Вялікай Брытаніі. Ці стала пастанова зняць амерыканскія санкцыі вынікам нядаўніх размоваў Трампа з Лукашэнкам пра вызваленне палітычных вязняў, пакуль невядома. Відавочна, прэзідэнт ЗША намагаецца дасягнуць поспеху ў гэтым пытанні. І на думку палітычнага аналітыка Артёма Шрайбмана, гэта цалкам лагічна, з улікам безвыніковасці перамоваў пра спыненне вайны ва ўкраіне. Цалкам меркаванне эксперта глядзіце на YouTube-канале Белсат Шортс, а фрагмент каментара далей у нашым эфіры. Не получается остановить войну в Украине пока что у него, но вот если бы он смог добиться освобождения там больше 1000 белорусских политзаключенных, это все-таки какой-никакой успех. И тут на самом деле большое счастье Беларуси по сравнению с другими авторитарными режимами, где тоже есть сотни политзаключенных, что удалось годами такого устойчивого лоббизма поставить эту тему на повестку дня так высоко, что Трамп бы взял ее в оборот. Потому что условных там политзаключенных Узбекистана, Турции или Китая он не ставит на повестку диалога с лидерами этих стран. Дырэктар спартовай установы ў Наваградскім раёне здаваў нумары ў гатэлі, а грошы забіраў сабе. Як паведамілі ў пракуратуры, за карыстанне лазняй, альтанкай і гатэльнымі паслугамі мужчына прасіў пералічаць грошы на ягоную банкаўскую карту. Пры гэтым абвінавачаны даваў указанні працаўнікам гатэлю, заяўляючы, што за паслугі або заплачана, або, маўляў, іх трэба забяспечваць бясплатна. Гэтак з чэрвеня 2022 года да снежня 2024 ён выкраў амаль 6,5 тысяч рублёў. У выніку суд прызнаў яго вінаватым паводле 210 артыкулу за крадзеж шляхам злоўжывання службовымі паўнамоцтвамі. І на 2 гады забараніў займаць пасады, звязаныя з выкананнем арганізацыйна-распарадчых і адміністрацыйна-гаспадарчых абавязкаў. На палігоне цвёрдых бытавых адкідаў Трасцянецкі, што пад Менскам, запрацаваў новы смеццеперапрацоўчы завод. Сыравіна з яго пойдзе ў тым ліку на вытворчасць цэменту. Будаваць завод распачалі летась у траўні і завяршылі раней за тэрмін. Найперш на прадпрыемстве плануюць займацца аддзяленнем і сартаваннем другаснай сыравіны, пластыку, паперы і металу. Акрамя таго, на прадпрыемстве будуць вырабляць РДФ-паліва, якое потым выкарыстаюць на заводзе Краснасельск будматэрыялы для вытворчасці цэменту, што дазволіць ашчадзіць сродкі. Першую партыю ўжо накіравалі на выпрабаванні ў лабараторыю. Раней чыноўнікі білі трывогу, што ў краіне практычна вычарпаны рэсурс палігонаў для захоўвання цвёрдых камунальных адкідаў. У траўні на нарадзе з чыноўнікамі Лукашэнка патрабаваў палепшыць сістэму перапрацоўвання і абыходжання з адкідамі. Камітэт адукацыі Менгарвыканкаму паведаміў, што ўсе сталічныя установы адукацыі гатовыя да новага навучальнага году. Як зазначыла старшыня групы Марыя Ільіна, падпісаныя адпаведныя дакументы, а педагагічны склад праходзіць метадычныя нарады. Таксама чыноўніца раскрыла, колькі каштаваў сёлета рамонт менскіх школаў.
Порядка 195 миллионов было затрачено на текущий и капитальный ремонт. То есть все учреждения приведены в соответствие с санитарными нормами и правилами пожарной безопасности. А тым часам чыноўнікі ўзяліся правяраць крамы на паўнату асартыменту для школьнікаў ад канцылярскіх тавараў да формы. Паводле тэлеграм-каналу Савету Рэспублікі інспектары засталіся задаволеныя разнастайнасцю ды якасцю тавараў айчыннай вытворчасці і цэнамі на іх. Маўляў, кошты дастаткова дэмакратычныя і даступныя для беларускіх сем'яў. Беларусь – адна з краінаў свету з найбольшай колькасцю сілавікоў на душу насельніцтва, а неўзабаве іхная колькасць павялічыцца. У Менску адкрыюць яшчэ адну навучальную установу, звязаную з сістэмай Міністэрства ўнутраных справаў. Дзеля чаго такія захады і як яны адгукнуцца ў будучыні, у вечаровым выданні студыі «Белсат» распавёў прадстаўнік у справе нацыянальнага адраджэння аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Баркоўскі. Тыя бацькі, якія цвяроза ставяцца і да будучыні дзяцей, і да будучыні краіны, яны разумеюць, куды ўсё гэта вядзецца. Тыя дзеці, якіх зараз такім чынам навучаюць гэтаму псеўдапатрыятызму, яны будучыя ахвяры тых імперыялістычных войнаў, куды іх могуць запісаць ужо усходнія нашыя суседзі, прыцягнуўшы іх таксама да сваіх планаў. Альбо яны так ці інакш будуць заўсёды знаходзіцца ў сітуацыі, калі яны сваімі целамі мусяць бараніць рэжым ад любых паўстанняў і хваляванняў. То бок яны на першай лініі агню. І наўрад ці гэта дадасць ім любові у людзей, наўрад ці гэта дадасць ім стабільнасці і веры ў сваё светлае будучыне. З 25 жніўня до 5 верасня ДАІ праводзіць акцыю «Увага, дзеці», падчас якой будзе пільнаваць правілы дарожнага руху ў сувязі з пачаткам навучальнага года. На мэце павышанага кантролю, папярэджання і прафілактыка дзіцячага травматызму на дарогах. У гэты перыяд кіроўцы падчас руху абавязаны ўключаць бліжняе святло або дзённыя хадавыя агні нават у светлы час. За парушэнне прадугледжаная адміністратыўная адказнасць у выглядзе штрафу да 3 базавых велічынь. Асаблівую увагу аўтаінспекцыя просіць захоўваць паблізу навучальных установаў, пры праездзе нерэгуляваных пешаходных пераходаў, прыпынкаў транспарту і на дваровых тэрыторыях. Савушкін адклікаў партыю папулярных глазураваных сыркоў «Дубай». Прычынаю, маўляў, стала крохкасць глазуры з цестам «Катаев», хаця смак ад гэтага, як запэўнівае вытворца, не цярпіць. Аднак у інтэрнэце з'явілася відэа. На ім і сапраўды відаць раскрышанае шакаладнае пакрыццё сырка, хоць тэрмін годнасці ў яго не мінуў. Вось толькі прычынаю сталі чарвякі, сцвярджае аўтарка відэа. Савушкін абяцае дапрацаваць найбліжэйшым часам рэцэптурную тэхналогію, каб забяспечыць глазуры стабільнасць. І перад вяртаннем прадукту ў крамы правесці дадатковыя тэсты якасці. Павялічыць колькасць турыстаў у Беларусі Лукашенка плануе пры дапамозе дыхлафосу. Маўляў, патруціце ўсіх прусакоў у гатэлях, і турысты да нас паедуць. Што не так з гэтай прапановай, разважае блогер, аўтар праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александр Кнырович. Белстат хваліцца бурным развіццём турызму ў Беларусі. Маўляў, колькасць тых, хто прыехаў з 2021 года да сёння, павялічылася ў 2 разы і склала 6,6 мільёна чалавек. Але трэба ўлічыць, звяртае ўвагу Кнырович, што ўсё гэта расейцы, якія прыязджаюць да нас на выходныя, пакідаюць пару сотен долараў у найлепшым выпадку. Колькасць жа турыстаў з краін па-за СНД за гэты ж перыяд упала ў 3,5 разы. Ды дзіўна было б лічыць на рост, калі на вуліцах еўрапейскіх гарадоў правесці пытанне, з чым у вас асацыюецца Беларусь, прагучыць зусім не Белавежская пушча або Мірскі замак. Адказам будзе дыктатура, рэпрэсіі, палітвязні, вайна. Расейцаў, на думку Кныровича, дыктатура не палохае, бо яны самі ў ёй жывуць. А Лукашэнку, кажа аўтар артыкулу, падаюць недакладную статыстыку, у якой ёсць колькасць нумароў у гатэлях, але няма колькасці ложка-месцаў. Атрымліваецца, што Лукашенка бачыць амаль 100% загрузку нумароў, хаця гэта абсалютна не так. Больш турыстычных разлікаў ад Александра Кныровича шукайце на нашым сайце belsat.eu. З 1 верасня яблыкі з Беларусі можна будзе вывозіць толькі з ліцэнзіяй. Адпаведную пастанову падпісаў Александр Турчын. Абмежаванне будзе дзеяць 6 месяцаў. Прычым адпаведны дазвол трэба будзе атрымліваць незалежна ад краіны паходжання яблыкаў. Ліцэнзаваннем жа зоймецца Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю пры ўзгадненні з Міністэрствам сельскай гаспадаркі і выканкамамі. Як зазначана ў пастанове, гэткая захада прынятая дзеля забеспячэння прадукцыяй міжсезоннага ўнутранага рынку.
Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Я ж з вамі развітваюся, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.